Вось яшчэ одна моя новая домра. Я зараз спакаваў інструменты, зрабіў прабежку па сакалянскім лесе, поп'ю гарбаты і буду выпраўляцца ў цудоўны горад Гомель на канцэрт. Прабачце, дарагія будучыя слухачы, але я спадзяюся, як я даеду да Гомеля, не буду ўжо смярдзець цыбуляй, пожую жуйку і ўсё будзе ок. Дарога з Сокала на Гомель распачалася 13:00. Только так мы поймаем черного барсука. Я без тебя не справлюсь. Тормози. Хочется, каб горад так, насамрэч, свой твар займеў і нарэшце перастаў гуляцца ў нейкі такі транзітны цэнтр безаблічны. Тут не толькі чабурэкі можна на вакзале купіць. Моя мара асабіста, каб Гомель нарэшце пересталі лічыць там самым рускамоўным горадам. Школьная настаўніца мовы і чытання. У чаканні маюся 2 гады расстання. Да, это на Минск, у вас 5-й купейный вагон. Але сумаваць не дае. Але там суцяшае цябе. Настаўнік фізічнай культуры, выкладчык у сінім трыко, знікаюць сталічныя бздуры, калі ты глядзіш на Лінейка класу.